Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 11 лютага на нарадзе з кіраўнікамі асноўных дзяржаўных СМІ Александр Лукашенко абурыўся малой колькасцю у іх уласнага контенту і няздольнасцю простымі словамі даносіць пазіцыю ўлады. І гэта ў той час, калі нам інфармацыйна страляюць у спіну. Ці дастаткова загада кіраўніка краіны, каб дзяржаўныя СМІ актывізаваліся і перахапілі ініцыятыву на інфармацыйным поле, мы сёння і абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі. Гэта медыаэксперты Михаил Дарашевич і Паўлюк Быкоўскі. Добрый день, шановное господарство. Добрый день, шановное господарство. Так само. Да, мы уже так разогрелись напередодні, перед эфиром. Михаила так падрыхтавалі, каб ён так дзёрзка адказваў на нашыя пытанні. Першае пытанне будзе такое: а вот сапраўды Беларусь знаходзіцца таким на перакрыжаванні, прастрэльваемая з усіх бакоў нейкімі вот этими інфармацыйнымі снайперамі? Ну, гэта залежыць ад пункта погляду, бо з аднаго боку можна казаць, што прастрэльваецца, з другого боку, што асвятляецца, з трэцяга боку, што ёсць крытыка, з чацвёртага боку, што гэта можа быць фейкі. Гэта все залежыць ад интерпретации. Я смотрю вообще, что мне не нравится эта военная риторика, потому что если мы говорим о медиа как медиабизнес и как история того, чтобы удовлетворять интересы читателей, слушателей, зрителей, то это совсем другого рода. Это просто конкуренция, так как медиабизнес подразумевает рынок, и, соответственно, это конкуренция за внимание читателей, зрителей, слушателей. Ну, не подумайте, это не я придумал вот гэтыя такие хлёсткія выказванні, прастрэльваецца, інфармацыйныя там снайперы и так далее. Ну, снайперы, ладно, але все астатняе вот узята з сайта прэзідэнта, і гэта менавіта Александр Григорьевич учора на нарадзе і гаварыў такімі словамі. А вы вот лічыце, што, скажем, калі ідуць матэрыялы у інтэрнэт-рэсурсах альбо нават у сродках масавай інфармацыі, там, скажем, ну, возьмем, да прыкладу, расійскія, калі там канкрэтна антыбеларускія выказванні, гэта што, барацьба за так, паміж канкурэнтамі, за змаганне за перепосты и лайки? Ну, смотрите, тогда все равно это не военная риторика, и не нужно оправдываться, потому что есть политические контексты, есть информационный. С точки зрения информационной безопасности, конечно, как бы нужно думать, с точки зрения информационной безопасности, нужно думать о медиаграмотности. А медиаграмотность читателей, зрителей, слушателей зависит от того, как они умеют пользоваться той информацией, которая доступна в 21 веке, в веке, когда всюду присутствует интернет, который достаточно распространен и доступен в Республике Беларусь. И, соответственно, под медиаграмотностью в данном случае понимается, что люди должны понимать, где хлусня, где фейки, где дипфейки. И вот это серьезнейший вызов, с точки зрения безопасности нашей страны. То есть повышение медиаграмотности, критическое мышление, вот о чем надо думать и размышлять. То есть это уже скорее образовательная, прежде всего, задача, но эта образовательная задача связана тому, чтобы мирно, ну, то есть то, чтобы понимать, что пишут о нас, что неправда, что правда, где какой информации правдивой о нашей стране не хватает. Может, нужно рассказать российским коллегам. Паўлюк, вы на маё першае пытанне адказалі нават не як медыаэксперта, як палітык такі добры, так як паглядзець, так і вашым і нашым. Але ўсё ж такі, вот на ваш погляд, калі ну, крыху прааналізаваць то, што пішуць апошнія гады пра Беларусь на нейкія там замежныя СМІ. Ці можна казаць пра нейкую, я не ведаю, там інфармацыйную агрэсію, там ці вот нейкія інфармацыйныя атакі? Ну вот глядзіце, калі браць тэорыю, то тое, пра што вы кажаце, гэта ў тэорыі менавіта вайсковай інфармацыйнай бяспекі.
і гэтага мы не назіраем у дачыненні да Беларусі нізводнага боку, бо мэта інфармацыйнай агрэсіі дэмаралізаваць насельніцтва, зрабіць, каб яно не выконвала загады свайго, так бы мовіць, начальства, каб не магло абараніць сваю краіну. Гэтага у нас няма, і спадзяюся, у такой сітуацыі мы не апынемся. Іншае пытанне, калі ёсць палітычныя дыскусіі і калі ёсць крытыка і калі ёсць фейкі, звязаныя з палітычнымі рознымі спробамі ўплываць на сітуацыю. Гэта тое, што мы назіраем даўно, і акрамя таго ёсць проста дзяржаўная прапаганда і з нашага боку, у сэнсе з боку беларускай дзяржавы, з боку расійскай дзяржавы. І вось калі казаць пра сутыкненне двух розных прапагандаў, то гадоў 10 назад мы будавалі саюзныя дзяржавы, і тут прапаганда полностью была в сімфанічным такім вось супадзенні, а зараз аказалася, што у нас ёсць свае інтарэсы, яны чамусьці не супадаюць. І вось калі я аналізаваў, напрыклад, беларускія медыа за снежань і вот за студзень, то расійскі наратыў пра тое, што Расія дацыруе Беларусь, ён абсолютно спакойна разыходзіцца праз беларускія медыа, бо яму няма што супрацьпаставіць, хаця сама па сабе сітуацыя, дацыруе Расія, ці дае крэдыты, ці пускае на рынок, і ці ёсць это датацыяй, все гэта больш складана, бо тыя пакетныя пагадненні, калі мы мяняем доступ да ресурсаў на нейкія больш эфемерныя палітычныя даброты, гэта все разам неяк улічвалось, калі браліся, падпісваліся дамоўленасці. Таму гэта наўрад ці можна адназначна інтэрпрэтаваць. Але расійскаму боку не складана гэтую пазіцыю данесці, а беларускія медыа, у тым ліку недзяржаўныя, абсолютна спакойна гэта распаўсюджваюць. Михаил, асноўная прэтэнзія кіраўніка Беларусі да кіраўнікоў дзяржаўных СМІ, якая учора прагучала, гэта было тое, што мала уласнага контенту на тым же самым тэлебачанні. Вот вы звярталі ўвагу, ці сапраўды гэта так, і ўвогуле ці праблема гэта, на ваш погляд? На самом деле это очень серьезная проблема, и смотрите, я на нее посмотрю с точки зрения интернет-аудитории, то есть еще вот ровно год назад я делал анализ вот в рамках нашей исследовательской деятельности о популярности в интернете российских сайтов, российских телевизионных каналов. И их аудитория очень значительная. И часть этих, естественно, телеканалов, это которые и находятся в эфире телевизионном, а часть, которые недоступны через телевидение, и люди посещают эти сайты и смотрят стримы на их сайтах. То есть получается, что когда не хватает контента белорусского, когда белорусские пользователи не знают, где они могут найти интересующий их контент, ответы на их вопросы, так как мы находимся в одном кириллическом поле с Российской Федерацией, они идут на сайты российских телеканалов. Естественно, это к чему приводит? Я всюду пытаюсь рассуждать о медиа с точки зрения экосистемы. Экосистема, формально она как бы достаточно простая, она состоит как бы из 3 компонентов. Это мы с вами, читатели, зрители, слушатели, медиа, то есть паблишеры, которые находятся сейчас на разных платформах, и, условно говоря, те, кто дает деньги, чтобы производился контент. То есть, получается, это как бы финансирование государственное, какое-то иное у кого-то и рекламное. Соответственно, я рассуждаю с точки зрения рекламного рынка, и рекламный рынок тратит деньги там, где есть аудитория, там, где есть охват, где есть какие-то конкретно понятные из телевизионного рынка социально-демографические характеристики. И получается, что зачастую, естественно, белорусские медиа проигрывают медиа из Российской Федерации, из Украины, даже балтийским странам, в том смысле, что не хватает белорусского контента, производство контента, стоимость возрастает. Вы сами посмотрите, вы первые знаете, сколько стоит живой эфир, оборудование, студия, и как бы это очень возрастает стоимость. Люди хотят видеть то, что им интересно, понятно, популярно, развлекательно и так далее. Конкуренция возникает у медиа с новым явлением, таким как...
хотя оно уже старое, как YouTube-каналы, блогеры и так далее, которые пытаются у традиционных медиа, которым дорого производить контент, шоу, передачи, фильмы, они пытаются отвлечь, ну, своими малыми силами аудиторию, создают как бы несоизмеримые цифры, и это, ну, все это наносит вред производителям контента. Соответственно, к чему эта вся долгая тирада? К тому, что контента белорусского, да, не хватает. Для того, чтобы его было больше, надо, чтобы было больше рекламных денег. Больше рекламных денег, если есть аудитория, то есть замкнутый цикл. То есть тут как бы и про ответственных рекламодателей, про качественную журналистику, про учет интересов зрителей, а не монетизация трафика. Вот. И да, медиаграмотно подготовленные читатели, пользователи, которые через те же независимые медиа не переходят на агрегаторы странных, непонятных новостей. Я ўсё чакаў, калі Михаил дойдзе і до того, што і неабходная рэформа эканомікі. Ну, понимаете, это вот... Это не шутка. Потому что рекламный рынок, он очень связан с валовым национальным продуктом, и это определенная его доля. И, опять же, тут уже возникают проблемы экономические, то есть недостаточное количество, как бы, то есть потребление на рынке зависит от того, готовы ли рекламодатели тратить деньги, когда есть государственные производители, которые не тратят деньги на рекламу и так далее. То есть тут это... На самом деле, это очень интересная тема. Давайте поговорим о ней. Михаил важную речь сказал. Мы, насамрэч, недавно вернулись по объемам рекламного рынка до уровня до кризисного. То у нас было обновление роста экономики до кризисного уровня. Вот мы только дошли до 2010 года, и это, ну, шмат про что сведчыць, бо вельмі мало грошаў, маленькая ёмкасць рекламного рынка, гэта робіць закладнікамі беларускія медыа, якія або мусяць шукаць сапраўды бюджэтнае фінансаванне, або грошы не з медыябізнеса, і ідзе вялікая канкурэнцыя за тыя грошы, якія засталіся. Яны ў значнай ступені ідуць дзяржаўным тэлеканалам. І вот гэтыя дзяржаўныя тэлеканалы купляюць за гэтыя грошы расійскія серыялы, расійскія шоу, бо сваі ствараць яшчэ даражэй. І тут атрымліваецца даволі забавная сітуацыя, што грошаў мала, але мы ў выніку ўсё роўна за свае грошы набываем чужое, а не ствараем сваё. Ну, тут бы я, опять же таки, не про телевизионный рынок, а про интернет-рынок, потому что действительно вот в рамках Ассоциации интерактивной рекламы Беларусь каждое полугодие фиксирует... Интернет-рынок лепей растет. Спасибо. Растет рекламный рынок, но кто больше зарабатывает гроши? Вы? Какие-нибудь другие независимые медиа? Нет. Больше денег зарабатывают глобальные платформы, в том числе и российские. То есть из Российской Федерации, извините меня, российские поисковые... скажем так, аудитория белорусских независимых медиа, которые критикуют Российскую Федерацию, зависит от поисковых механизмов из Российской Федерации, от которых они получают деньги. Тут интересная система. Так, давайте перейдем до іншого, бо зараз ми договоримося, тут невядомо до чого. Яшчэ, Паўлюк, ўсё ж таки, от Михаил правильно сказал про тое, что не хапае гэтага айчыннага контенту, і гэта праблема. Загад. Вот Лукашенко фактычна учора даў загад, каб стваралі свой контент, насычалі сваім контентам з дапамогай загада. Можна гэта зрабіць? Ну, конечно, можна. Толькі трэба, каб гэты загад быў пацверджаны фінансаваннем, па-першае. І тыя удзельнікі нарады, якія пачулі гэты загад, я думаю, адразу ж далі каштарыс. Колькі дайце... Калькулятор адразу пачаў працаваць. Так. Ну і ў выніку мы бачым паведамленне пра тое, што давайте створым новы тэлеканал і гэтак далей. Я думаю, што яны будуць мысліць менавіта ў гэтым накірунку, і з пункту гледжання бюрократычнага спажывання грошаў гэта адбудзецца. З пункту гледжання эфектыўнасці, ну, можна зразумець, што сапраўды зараз не той час, калі людзі гатовы глядзець доўгія ток-шоу, ці тое, што ў нас называюць ток-шоу, доўгія перадачы выніковыя тыдня. Можа быць так, але
ёсць перадачы на іншых тэлеканалах, якія чамусьці глядзяць незалежнасці ад памераў. Хутчэй за ўсё гэта якасць перадач. Але калі будзе гаворка пра стварэнне навіннага тэлеканала, то з аднаго боку агенцтва тэлевізійных навін існуе ўжо больш, напэўна, 25 год, калі не больш. Яно абслугоўвае белую тэлерадыёкампанію і фактычна стварае той прадукт, на падставе якога можна было рабіць беларускі Еўраньюз ўжо 25 год назад. Дагэтуль не стваралі, а чаму? Загаду не Ну, было. смотрите. Ну, загады не было, але і акрамя таго не было гэта запатрабавана. Бо тое, што яны робяць, яны ўжо сёння даюць кожныя там паўгадзіны ці гадзіну для беларускіх тэлеканалаў, белтэлерадыёкампаніі, для беларускага радыё. Гэта все ёсць. Гэта значыць, што проста паміж навіннымі выпускамі будзе вынята забаўляльныя тэлесюжэты нейкія, тэлефільмы, і будзе вставлена штосьці яшчэ, дакументальныя фільмы. Наўрад ці такі тэлеканал можа мець вялікі рэйтынг. Тым больш, калі гаворка не ідзе пра якасную перамену ў працы дзяржаўных вот этих вот агенцый, якія будуць напаўняць яго контентом. Ну, да, хорошо заметил Павлюк про эффективность. Вот эффективность – это вещь, которая зачастую забывается всеми видами медиа в нашей стране. Но я бы хотел уйти в сторону от скептицизма и подумать о том, что этот загад – это очень хорошая кропка для того, чтобы двинуться вперед. Потому что это точка для того, чтобы пересмотреть и переосмыслить, как построен медиарынок в Беларуси, какие в нем есть узкие и проблематичные места, и постараться улучшить. Ну, например, я всегда говорю о том, что важно было бы изменение в законодательстве о размере иностранного собственника в медиа. Зачастую это связывают с информационной безопасностью и начинают говорить: ай-яй-яй-яй-яй, сейчас прибегут все из Российской Федерации, у нас же информационная безопасность, там же вот то, что вы начинали, там стреляют в спину и так далее, и так далее. И мы тут совсем забываем о том, что картина-то выглядит так, что российские медиа и так присутствуют, что российские медиа агрегированная аудитория, их гораздо больше, чем самых крупных белорусских онлайн-медиа. То есть и так люди с определенными характеристиками и определенным поведением и так потребляют этот российский контент. Ограничиваем мы долю собственника, запрещаем его и так далее. А появление легальной возможности присутствия иностранных собственников позволит повысить, возможно, может быть и нет. Но я надеюсь, что да, все-таки, так как не скептицизм, а позитивном настроении, улучшить качество медиа. Для примера берем соседние страны, где присутствие, например, скандинавских медиагрупп, оно и улучшило качество телевизионного контента. И да, всегда говорят, ну как они могут мы конкурировать в глянце, когда есть российские издания и так далее. Ну, действительно, соседние страны еще меньше, но тем не менее издания глянцевые, которые научпоп, entertainment на локальных языках, они улучшают. Вы что, против того, чтобы National Geographic выходил на белорусской мове? Это лучше, чем переводить Гарри Поттера, которого 100 раз уже напечатали русские паблишеры, потому что, ну, мы не успеваем. А вот если мы будем иметь издания, которых нету российских, которые тяжко привести, и они будут на белорусском языке, это, во-первых, и создаст рабочие места журналистам, и повысит качество производимого продукта. И да, вот тот вопрос информационной безопасности, может быть, чуть-чуть станет тише и будет интереснее. Да, конечно, для того, чтобы появились эти иностранные медиасобственники, рынок должен быть интересен. То есть рынок может быть интересен, когда на нем есть деньги. И мы опять как возвращаемся к количеству рекламных денег и присутствию рекламодателя. Но, тем не менее, как заметил Павлюк, рынок в общем растет. Глобальные рекламодатели, они все равно больше или какая-то часть их присутствует, и они зачастую, крупные рекламодатели, они не тратят больше денег, а потому что у них и конкуренции нету.
То есть, если бы у них было больше конкуренции, то есть, скажем, было больше производителей там какого-то рода продуктов питания, ну, как массового самого рынка, или, ну, вот все то, что... Мыло. Да, FMCG, то и была бы больше конкуренция, потому что они бы больше тратили на это денег, и деньги бы приходили. Ну, они сейчас, смотрите, опять же таки, я приведу пример. Вот есть российская медиаплатформа «Рутюб». Вы когда-нибудь ее видели? Вот на ней, например, размещается очень популярный у молодежи, это не просто факт, телеканал ТНТ. Ну, то есть ТНТ то запрещает эти вещи, ну, как бы доступ к своему контенту из Беларуси, то разрешает. Это тоже вот, ну, это как это, стреляют в спину или не дают доступ к контенту, которого хочет молодежь. И почему-то она любит. И он есть, предположим, на Рутюбе. И посмотрите на Рутюбе. Там будет премиальная видеореклама белорусских рекламодателей. Это значит, что эту рекламу премиальную не получили белорусские производители контента, потому что ее нету. Ее кто получил? Ее получил Рутюб. Или какие-то другие онлайн-кинотеатры и так далее, и так далее. К чему я возвращаюсь? Что этот народ, может быть, может быть, позволит способствовать о том, что начали думать в сторону улучшения возможностей для работы на рынке медиа-паблишеров различного рода. Ну и, естественно, это улучшение всегда начинается с каких-то законодательных изменений, постановлений Совета Министров и так далее. Это долгий процесс, конечно. То есть тут мы проигрываем во времени. Да, то есть если мы оперируем какими-то оперативными характеристиками, мы проигрываем во времени, потому что все очень стремительно изменяется. Но тем не менее, если пытаться выстраивать какую-то кратко- и среднесрочную стратегию, то можно все очень улучшить. Очень благоприятный момент. І вот мы говорим, вяртаемся да якасці. Вот губляюць грошы, таму што плацяць нашыя беларускія рэкламадаўцы, таму ж самому тэлеканалу, як кажа Михаил, ТНТ, таму што ён больш цікавы. І вот ёсць загад. Змяніце, рабіце якасны свой контент. Ці здольныя рабіць якасны канкурэнтназдольны контент людзі, якія прывыклі рабіць там фільмы про белы легіён жалезам па шкле і у сваіх перадачах типа клуба рэдактароў ці антифейк асноўная задача троліць і здзекавацца з незалежных СМІ. Ну, Зміцер, это, так бы мовіць, цяжарнае пытанне, вы падказваеце мне адказ. Насамрэч, я думаю, што медіа-менеджеры, якія ёсць у Беларусі, здатныя замовіць і зрабіць якасны нармальны контент. Было бы жаданне, было бы ахвота. Але тое, што я пабачыў учора на нарадзе, гаворка не ідзе пра забаўляльны контент, якога якраз не хапае. Гаворка не ідзе пра стварэнне мастацкіх фільмаў, у першую чаргу і гэтак далей. Гаворка ідзе пра стварэнне навіннага тэлебачання новага ў Беларусі. І гаворка ідзе, вот я тут не зусім падзяляю аптымізм Михаила, бо Лукашенко спасылался на нашу канцэпцыю інфармацыйнай бяспекі, дзе ўсё ж такі у нас ёсць ворагі па-за межамі саюзнай дзяржавы. А в саюзнай дзяржаве у нас толькі ёсць падазрэнне, што у нас інтарэсы не зусім супадаюць. То бок не так гэта накіравана адкрыта, каб прыйшлі, так бы мовіць, капіталісты з захаду і пусцілі сюды свае брэнды, зрабілі нешта такое. Я не думаю, што да гэтага беларуская дзяржава зараз гатовая. Таму, зрабіць можна, на это трэба грошы сюды не пускаюць. Ну, мне опять вернулись к вопросу экономики. Да, не, дарэчы, мне просто будзе цікава, калі вы бачылі зараз на тэлеканале, на сайце тэлеканала АНТ была запущена галасавалка где-то з тыдзень таму, што ці хочаце вы, каб здымаліся свае серыалы беларускія, у якім стылі, вот пра што б вы хацелі бачыць і на якой мове. Выйграла намінацыя гістарычныя і на беларускай мове. Мне вот просто цікава, ці скарыстаюцца яны вот гэтым жаданнем тых людзей, якія прагаласавалі і будуць здымаць увогуле і будуць здымаць так і тое, што яны захацелі. Вот. Ну, смотрите, то есть тут скорее вопрос уже возникает производство контента. Да, для того, чтобы производить контент, который будет востребован и эффективен,
то, конечно, правильно сначала провести маркетинговое исследование, узнать у зрителей, слушателей, читателей их мнение о том, что, как они относятся к тому, что есть сейчас, и того, что им хотелось бы иметь. А дальше действительно медиа-менеджеры, о которых упомянул Павлюк, и которые, я считаю, действительно могут справиться с поставленными задачами Ливни, по крайней мере, очень адекватно, образованные и понимают, как достигать успеха и понимают, что такое эффективность, выстроить так, чтобы этот продукт получился. Естественно, дальше возникает, насколько все это будет бюрократично, насколько потребуется согласований, какие будут ограничения и так далее. То есть, естественно, должна быть какая-то возможность для эксперимента и роста. Я, кстати, вдруг сейчас вот вспомнил, что социальное медиа под названием Facebook, оно подставляет что-то из памяти. Я вдруг вспомнил журнал «Перестроечный родник». И там случайно в кранице я посмотрел редакционную коллегию, насколько она была разнообразна, там от известных поэтов, крупных руководителей медиаизданий, известных сейчас рекламных деятелей, ведущих на радио, писателей, там, мастаков и так далее. То есть получается, что у страны как бы потенциал с точки зрения людей. И вот когда возникла возможность для эксперимента, потому что, извините меня, Советский Союз с медиа работал особым образом, как мы помним. И, соответственно, когда возникла возможность для эксперимента и создания, Беларусь на тот момент оказалась страной, образцом для многих постсоветских нынешних стран, потому что такого рода журналов и его содержания не было. Поэтому насколько будет забюрократизирован процесс, то есть тогда стало возможно не такое бюрократическое регулирование, и какие классные появились издания, и насколько эти люди стали известны, они стали нынешней культурной и политической элитой с разных, возможно, иногда идеологических сторон, но тем не менее, это появилась возможность. Вот про эксперимент менавіта. Калі браць словы кіраўніка Беларусі про тое, што даносіць простымі словамі пазіцыю ўлады і эксперымент, які дае магчымасць развівацца і нешта выстреліла. Гэта магчыма? Гэта сапраўды магчыма, але для гэтага трэба, каб медіа-менеджер, які будзе адказваць за праект, быў сапраўды моцнай фігурай, каб ён не баяўся загадаў, бо я магу вам нагадаць, як ставляўся тэлеканал АНТ. У іх был лозунг не вместо, а вместе. Яны прыйшлі на кнопочку ОРТ тады расійскага тэлеканала, цяпер это першы канал, і яны з аднаго боку баяліся сказаць, што яны супраць замяняюць расійскі контент, але з другого боку яны стваралі тэлеканал, дзе мусіла быць цікава глядзець сям'ёй. У іх была іншая іерархія навінаў, як яны пачыналіся. Не так вот было на беларускім тэлебачанні прэзідэнт і пра надвор'е. У іх было адкрылся зоапарк, адкрылася выстава, а прэзідэнт яшчэ і пра надвор'е. То бок у іх была іншая іерархія навінаў, і гэта магло быць цікава. Але Кісель, не ведаю, каля года здолеў адстаяць гэтую канцэпцыю, а потым все ж таки пагадзіўся на тое, што мусіць быць як НБТ, прэзідэнт і пра надвор'е. Гэта значыць, што у нашай сістэме складана рабіць такі эксперымент, але это не значыць, што такія эксперыменты немагчымы і што яны не будуць паспяховымі. Акрамя таго, калі браць расійскі досвед стварэння медыапраектаў, то дзяржава там шмат што дазваляе рабіць на аутсорсінге. Нават калі это дзяржаўныя інтарэсы і дзяржаўныя грошы. У нашай сістэме пакуль што на аутсорсінге нічога, ці амаль нічога не робіцца. Аутсорсінг дае магчымасць больш вольна прымаць рашэнні, і потым уже будзе пакаранне, справіўся, не справіўся, дасягнуў пастаўленых мэтаў ці не. Але разам з тым гэта адкрывала бы магчымасці. Сёння на гэтай нарадзе я не бачыў, калі паглядзець спіс удзельнікаў ці па фотаздымках паглядзець, хто там быў, людзей, якія маглі бы
все ж таки рызыкнуць і зрабіць штосьці па-за межамі дзяржаўнага фінансавання, бо акрамя дзяржаўнага фінансавання трэба яшчэ, каб яны працавалі нармальна на рынку і гэтак далей, абапіраліся на сваё. Я бачу, што яны ўсё ж таки з'яўляюцца часткай дзяржаўнай прапагандысцкай машыны. І вось гэта тое, што будзем перашкаджаць зарабіць праект, які бы, напэўна, быў бы цікавым. А рабочая смена, раднік і крыніца в свой час это сапраўды парвала не толькі БССР, але выйшла на прасторы Советского Союза, выписывали со шмат якіх месцаў. И тут я как раз продолжу чуть-чуть то, что сказал Павлюк, потому что мне очень кажется важно, тут возникает даже все-таки история с позиционированием медиа. То есть просто сказать «будьте полезными всем белорусским зрителям» — это практически сказать никому в каком-то смысле. То есть, потому что если есть государственный телеканал, который передает официальную новостную ленту, это нормально. Но если мы хотим работать с разными группами медиапотребления, то тут должно быть позиционирование. Да, какая-то часть больше привыкла смотреть телевизор и в качестве фона. Большая часть людей как бы не имеет во время работы доступа к интернету. Мы об этом не должны забывать. Соответственно, это должны быть радио, подкасты или еще какие-то новые форматы. То есть, с одной стороны, у медиа должно быть не желание охватить всех, а понимание своей аудитории. Нести на разные платформы. Да, и разные. Про платформы тут нужно, опять же таки, если смотреть на тот ситуацию, то нужно понимать, что сейчас нельзя присутствовать только в телевизионном эфире, только в интернете, или только в мессенджерах, или только на каких-то социальных медиа. То есть нормально работающее медиа, которое хочет быть поспековым и эффективным, оно должно для своей аудитории работать в этой всей связке. То есть, конечно, в этом смысле телевидение оказывается более выгодным, потому что у него есть оборудование, возможности для производства дорогостоящего контента. Ну, условно говоря, но из-за процесса длительного, конечно, получается, что из-за динамики, что блогер на YouTube или как бы телеграм-канал или мессенджерский какой-то другой канал, он оказывается более динамичным. Но, тем не менее, у медиа, вот, и у печатных медиа, у них должен быть вот взгляд 360 на, вот, и на свою аудиторию, и на присутствие во всех медиаплатформах, каналах и так далее. И тогда какого-то можно даже думать о эффективности и успехи. Павлюк, ну прогучала яшчэ тое, што даўно не раз гучала пра тое, што выходзьце ў сацыяльныя сеткі, развівайце гэты накірунак, з тым, што мы маем у гэтым накірунку. Гэтая частка, як ты сказаў, прапагандысцкай машыны здольная нешта зрабіць? Ну, па-першае, яны сёння адносна эфектыўна працуюць у сацыяльных сетках. Нельга сказаць, што яны займаюць там абсалютна першыя пазіцыі, але дзяржаўныя медыа там прадстаўлены, у іх ёсць некепскі трафік. Іншае пытанне, што не заўсёды там ёсць добрая дыскусія, а калі браць YouTube, напрыклад, ёсць вялікая розніца, хто мае шмат подписчикаў і хто мае шмат праглядаў. І вось даволі часта аказваецца, што шмат праглядаў робяць расійскія ток-шоу для телеканала ОНТ, а тая прадукцыя, якую ОНТ сама робіць, не заўсёды мае шмат праглядаў. І вот калісьці я звярнуў увагу, што аматарская АГП-ТВ мае часам праглядаў болей, чым самы капіталізаваны тэлеканал Беларусі ОНТ. Гэта праблема, з якой трэба змагацца, і трэба рэальна працаваць. І я бачу, што пэўная праца тут ёсць. Я не магу сказаць, што мне поўнасцю падабаецца тое, што яны робяць, але тое, што яны спрабуюць рабіць в сацыяльных сетках, это адназначна. Іншае пытанне, што сама карцінка, з якой яны працуюць, сама слова, з якім яны працуюць, яно зусім не сучаснае. Яны выкарыстаюцца журналісцкімі штампамі, якія былі старымі, калі я яшчэ вучыўся ў школе. Гэта меня просто поразило, калі адзін з аўтараў белтэлерадыёкампаніі шукаў залатую сярэдзіну в чорным золаце. Ну,
гэта абсолютно немагчыма пачуць на вуху, калі ты это слухаеш. Гэты вобраз сцёрся яшчэ да пачатку другой сусветнай вайны пра чорнае золата і таму падобнае. Натуральна, што журналісты шукаюць іншых словаў і шукаюць вобразнасці нейкай і гэтак далей спрабуюць нешта перадаць такім чынам, але гэта крыху нагадвае, як у кепскіх або танных камедыях смяюцца за кадрам, каб мы ведалі, калі трэба смяяцца, а не тады, калі у нас узнікае жаданне смяяцца. Ну и тут как раз опять-таки такая получается трохи пенсионерская передачка, то есть в том смысле, что вспоминаем прошлое, но тем не менее, опять же таки про прошлые годы и эксперименты. Была же передача «Теледискотека». Легендарного Змитера Подберозского, и она была суперская. И как бы то, что он подавал контент, который был недоступен в тот момент, и то, что как бы он рассказывал, и эта передача, опять же таки, была уникальной для СССР. И вот к тому, что... Ну, и бы... было и Ника, и Крока, и шмат чаго. Это уже дальше. Это уже... Мы говорим про то, как была магчымасць праявіць ініцыятыву, і за гэта нічога не было. І адпаведна нехта павінен взять на себя за это адказнасць. Ну і яшчэ адно, на што звярнуў Александр Лукашенко, гэта пабольш аналітыкі. Так вось, на заканчэнне нашай праграмы я хацеў бы сказаць, што каб аналітыка гэта была не ўзроўню мукавозчыка. Дзякуй вялікі маім гасцям сённяшнім, гэта Михаил Дарашевич і Паўлюк Быкоўскі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі.